Прывітанне, мой маленькі сябра. Ты гатовы адправіцца ў падарожжа на пошукі птушкі, якая так добра ўмее хавацца ад чужых вачэй, што яе амаль немажліва заўважыць. Тады наперад! Хто можа жыць у такім месцы? Бераг рачынкі настолькі зарослы чаротам і кустарнікамі, што, здаецца, ніхто праз яго не пройдзе. Але не, глядзі, там, у глыбіні кустоў, тырчыць чыясьці даўгая шыя. Гэта чапля-бугай выглядвае са свайго дому, схаванага ў зарасцях, каб упэўніцца ў тым, што няма небяспекі. Чаму ж у яе такая дзіўная назва – бугай? Яе яшчэ называюць бухала. Справа ў яе голасе. Вось, чуеш? Быццам бы штосьці ухае, бухае ў зарасцях. Светла-карычневая фарбоўка вельмі моцна дапамагае чаплю-бухаю хавацца ад небяспекі. Яе амаль немажліва заўважыць. Жыве чапля на балотах, на зарослых берагах рэк і азёраў. Бугай корміцца ў асноўным рознай рыбай, карасямі, лінямі, акунямі і нават невялікімі шчупачкамі. Мы сёння пазнаёміліся з цудоўнай птушкай, чапляй-бугаём. Спадзяюся, табе спадабаўся мой аповед і яго велічная гераіня. Да сустрэчы ў наступнай серыі.